Гаспадыня перакладаецца на рускую мову як слова «хазяйка». Гэта жанчына, якая валодае маёмасцю, вядзе гаспадарку, прымае гасцей або з'яўляецца жонкай гаспадара. Зразумела тады, што паходзіць гэта слова ад слова «гаспадар» і з'яўляецца вынікам славянскага словаўтварэння і пры гэтым падкрэслівае ролю жанчыны ў кіраванні домам. Часта зараз мы чуем выраз «хатняя гаспадыня», што азначае жанчыну, якая займаецца хатнімі справамі ці сям'ёй, не працуе ў грамадскай вытворчасці. Параўнаем з рускай мовай «дамахазяйка». Узгадаем радкі з вядомага верша Петруся Броўкі. Хлопец кажа маладой дзяўчыне: «Калі ласка, будзеш гаспадыняй, эх, жыццё збудуем мы прыгожа, усе з табой нягоды пераможам». Шануйце беларускую мову.